такая пригожая сукенка. Ось бы мне такую. Так, и что там было далее? Ой, привітання, Яна. Добрый вечер, Буслик. У меня тут так цікаво. Пробач, я не могу оторваться. Що ж тут цікавого? Тут же літери. І вони амаль однолькові, тільки некоторі трошки більші. Ой, Буслик, нічого ти не розумієш. З гэтых літер складається цікава казка. І у мене тут принцеса якраз на баль збирається. І де Яна твоя принцеса? Як я її убачить? А ти читай і уявляй собі пригажуню. Ой, Яночка, я ж не вельми добре читаю. Тоді не перешкоджай мені. Ой, я читала, і быццам сама у казцы была. І разом з гэтай принцесой, ой, на баль відправлялася. Добре, Яночка, не буду тобі перешкоджати. Так, іди погуляй что-нибудь, Буслик. Ой, можна я у ліс пойду? Ти серйозно? У такий час ніхто у ліс не ходить. Дочекайся раніці і відправляйся разом з дядулем Добродієм. Ні, мені раніця не підходить. А гэта чаму? Я вельми хочу познайомитися з Філіном. Гэта такая пригожая птушка. Так, у яе вельмі виразныя вочки. І яшчэ такія вушки. А на самой справе гэта не вушы, а такая прическа у птушек. Філіни вялікія моднікі. Я хочу як мага хутчэй з філінамі познаёміцца. Я ж і сам птушка, мы знойдем пра што пагутарыць. Буслик, толькі ты ж памятаеш, што філін драпежнік, у яго моцныя капцюры. Нічога, я ж з ім пасябраваць хачу. Ён мяне не зачэпіць. Можа, складзеш мне кампанію? У лес з табой адправіцца? Так. Ой, які ты настойлівы, Буслик. Давай сходзім, толькі заўтра зранку. Яна, зранку Філін спаць кладзецца, а вось увечары ён якраз на самым высокім дрэве сядзіць. Мы падыдзем і пазнаёмімся, пра калыханку яму раскажам. Ой, не хочу цябе расчараваць, Буслик. Хоць філін і жыве ў нашых лясах, яго не так проста сустрэць. Гэта чаму? Проста трэба пайсці ў лес у той час, калі птушка не спіць. І ўсё. Буслічак, філінаў вельмі мала, і трэба ведаць мясціны, дзе яны гняздуюцца. Яны ж у чырвоную кнігу ўнесены. Куды іх панеслі? Не панеслі, а ўнеслі. Дакладней, запісалі. А, пра Філіна ў кніжку напісалі. Так, Буслик, ты задаеш вельмі шмат пытанняў. Прабач, Яночка, але мне вельмі цікава, і я пытаюся пра тое, што мне не зразумела. Так, Буслик, мне няма часу табе ўсё тлумачыць. Ідзі лепш пашукай чырвоную кнігу, а я сваю казку дачытаю. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дядуля Добрадзей. Рады вітаць вас. Мы вельмі чакалі сустрэчы. А у вас няма чырвонай кніжкі? Ой, як мне падабаюцца детки, якія любяць чытаць. Зараз пашукаем у маім куферку кніжку для Буслика. У мяне цудоўныя кнігі казак. Вось, гэта табе спадабаецца, Буслик, а? Не, такая мне не падыходзіць. Ты яе чытаў? Не, давайте другую пошукаем. Нешта я нічога не разумею. Дядуля Добрадзей, а у вас ёсць чырвоная кніга? Якая розніца, якога колеру вокладка, ну? Яна мне параіла пачытаць чырвоную кніжку. Ты маеш на ўвазе кніжку з чырвонай вокладкай? О, ды іх можа многа быць. Чырвоная кніжка і з цікавымі казкамі, і з фантастычнымі апавяданнямі, і з задачамі па хіміі. Якую табе даць, а? Не пра філінаў. Пра філінаў? О, дай-ка я падумаю, што за кніжка была такая, ага, і ў якой казцы філін быў. Ды яшчэ, каб яна была у чырвонай вокладцы, так. Дядуля Добрадзей,
Бусліку не казки про філіну треба. А? Ён хоча сапраўдную чырвоную кнігу Беларусі пачытаць пра жывёлаў і птушак, што знаходзяцца пад аховай. Ой, ну так нарэшце ўсё зразумела. Так вы адразу так сказалі, а то чырвоная вокладка, чырвоная вокладка. А што, хіба чырвоная кніга можа быць з вокладкай іншага колеру? Можа, і чырвонай кніжку назвалі не за колеру яе вокладкі. Сябры мае, скажыце мне, калі ласка, якія колеры у светлафора? Чырвоны, жоўты і зялёны. Правильно. А чырвоны што азначае? Стой, будь вельмі уважлівым і асцярожным. Вось, і ў прыродзе гэтаксама. Тыя жывёлы, расліны, птушкі, якія ўнесены ў чырвоную кнігу, патрабуюць вялікай увагі, таму што яны знаходзяцца ў небяспецы. Іх па розным прычынам становіцца вельмі мала. Ці яны амаль што зніклі. Так, а мы, людзі, павінны быць уважлівымі, асцярожнымі, не пужаць, не паляваць, не разбураць гнёзды тых, хто ўнесены ў спіс, а інакш кажучы, у чырвоную кнігу. І мой любіменькі філін у іх ліку? Менавіта так. А яшчэ філіна называюць пугачом. На жаль, у Беларусі гэтых птушак зусім мала. Яны гняздуюцца на поўдні ці паўднёвым захадзе. Яны любяць сядзець на галінах высокіх дрэў. І гэта птушка такая прыгажуня. Гэта так, ды яшчэ яна валодае некаторымі адметнымі ўласцівасцямі. Напрыклад, пугач – моцная птушка. Яна лёгка можа пераносіць у кіпцюрах нават ліску. Ой, ліску не трэба. А яшчэ у філіна вельмі вялікія крылы, але ён умее бязгучна лятаць. Трэба ў яго павучыцца. Ага, у мяне прапанова. Давайте заўтра сходзім у лес. Філіна наўрад ці мы ўбачым, затое падыхаем свежым паветрам, палюбуемся восеньскім пейзажам, а? А калі сустрэнем філіна, будзем весці сябе вельмі дружалюбна, Так. каб пугач не спужаўся. Ага. А буслік усё пра гэту птушку ў чырвонай кнізе пачытае, каб яшчэ больш ведаць. Правильно. Ну, а зараз самы час глядзець мультфільм. Ой, Ну вось, а зараз, мае дзетачкі, любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і адпраўляцца ў ложачкі. Я хачу, каб мне прыснілася лясное падарожжа. цудоўных усім сноў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.
з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.